Усім прывітанне яшчэ раз, з вами па-ранейшаму Зміцер Лукашук, і мы працягваем абмяркоўваць падзеі ў Беларусі і за яе межамі, і працягнем мы гэтае абмеркаванне з маёй шаноўнай госцяй, кіраўніцай аб'яднанага пераходнага кабінета, лідаркай дэмакратычных сіл Святланай Ціхановскай. Добрый дзень, спадарня Святлана. Дзень добры, беларусы, беларускі, всіх вітаю. Спадарня Святлана, заходзячы ў студыю, как бы так нават наракала, што нешта мы апошнім часам часта сустракаемся, але мне падаецца, што чым часцей, тым у пэўным сэнсе лепей, таму што такі дыялог ці размова з нашымі гледачамі, слухачамі, з беларусамі, яно важна. Не, ну, конечно, важно. Что ж вы мои жарты передаете на всіх беларусаў? Гэта я так подводзіў да тэмы канферэнцыі Новай Беларусі, што это все ж такі таксама размова з беларусамі. Не, конечно. Я думаю, што я ўвогуле павінна яшчэ больш быць у міжнародных СМІ, але у беларускіх СМІ, але мне здаецца, у нас так шмат спікераў, за што я вельмі ўдзячная кожнаму, хто прыходзіць, тлумачыць падзеі, тлумачыць, што адбываецца. Ну, што я так не выпячваюсь. Ну, але часам трэба вот гэтай беларускай рысы там, а можа быць, вот не трэба выпячвацца, а мы тут ціхонечка ў староначцы, можа, яна часам і перашкаджае нам. Ну, я не могу сказать, что я тихонечко в стороночцы, але ж я просто за тое, каб больш людзей удзельнічала у падзеях, каб больш людзей станавіліся пазнавальнымі і неяк уплывалі, тлумачылі беларусам, што адбываецца, таму мне заўжды месца хопіць у вас у студыі. Спадарня Святлана, я зраблю такі невялічкі, ну не тое, што анонс, а невялічкую такую рэкламу. Справа ў тым, што буквально вось дзень таму у нас на Еўрарадыё выйшаў фільм, таксама з удзелам Святланы Ціхановскай, дзе развагі ідуць пра лёс дыктатараў і што пасля дыктатараў. Пераход на тэму, а што пасля Лукашэнкі. Ведаеце, вот з гэтай нагоды, не з нагоды гэтага фільма, але з нагоды тэмы, што пасля Лукашэнкі, я днямі буквально таксама напаткаў дыскусіі ў сацыяльных сетках, і тэзіс быў такі, што вот мы разважаем пра тое, а што вот пасля Лукашэнкі, калі Лукашенко сыдзе, як мы там будзем дзейнічаць, што мы будзем рабіць, а маўляў, а план пра тое, што зрабіць, каб Лукашенко хутчэй сышоў, план дзеянняў цяпер па зрынанню рэжымаў у вас ёсць ці няма, ці вам прасцей разважаць, што будзе пасля, а не што рабіць цяпер? Вот наконт плана ёсць, няма вот такога плана? Ну, увогуле лягчэй разважаць, чым рабіць, мы гэта все ведаем, але адно другому не замінае. Трэба думаць і пра тое, што будзе ў постлукашэнкаўскі перыяд, бо ён усё роўна настане. Але ж, канешне, працаваць над тым, каб гэты момант ён хутчэй прыйшоў, гэта тое, што мы робім зараз. І не толькі палітыкі, але і грамадская супольнасць, і наша медыя, праваабаронцы, мы ўсе разам працуем на тое, каб сітуацыя ў Беларусі змянілася. А так як мы бачым змену сітуацыі са зменай гэтага рэжыму, то бок мы ўсе працуем на гэтую мэту. Мы павінны заставацца аб'яднанымі. Я разумею, што колькі пра нас кажуць, вось там яны раз'яднаныя, адзін з адным не працуюць, але яшчэ раз хачу падкрэсліць, што я ганаруся тым, у якім стане зараз беларускі рух, беларускі дэмакратычны рух, бо я бачыла за гэтыя 6 год шмат апазіцыйных рухаў і хачу сказаць, што беларуская ў найлепшым стане. Ну, так акурат-такі з гэтай нагоды пра часцей, не часцей, і пытанне у нас адно з першых у чаце нашага эфіра. По-руску написано, тому на мове оригинала, как не перекладать, нет ли у вас желания регулярно отвечать на публично заданные вопросы, например, ежемесячно приходить на Еврорадио, еженедельно приходить в координационный совет и отвечать на вопросы каждой фракции? Ну, я думаю, што гэта занадта часта кожны месяц прыходзіць у координацыйную раду, бо... У координацыйную раду кожны тыдзень, а на Еўрарадыё кожны месяц. На Еўрарадыё я згодная, што месяц, але ж што тыдзень там не будзе такой значна вялікай там дынамікі, нешта не зменіцца за адзін тыдзень, каб
каб прыходзіць. Яшчэ раз хочу падкрэсліць, што у дэмакратычным руху не адна Ціханаўская, ёсць шмат выбітных людзей, палітыкаў і грамадскіх дзеячоў. І таму, калі будзе такі фармат вось размовы з Координацыйнай рады, дзе можна абмяркоўваць розныя пытанні, то я таксама магу прыходзіць. Вось, але ж, напрыклад, апошняя Координацыйная рада, ну, колькі раза 2 мяне запрасілі, і 2 разы я прыйшла. Набліжаецца 9 жніўня, набліжаецца канферэнцыя Новай Беларусі, і, так бы мовіць, такі час падвядзення вынікаў, што было зроблена, якія дасягненні былі і за гэты вось год, і ўвогуле, можа быць, за 6 гадоў пасля 2020 года. А ці ёсць у тым сілаў сапраўды чым пахваліцца за зробленым? Што хацелася падзначыць вось са зробленага, і якія дасягненні, ці, можа быць, правалы, вот на што б вы звярнулі ўвагу? Ну, я, канешне, звярну ўвагу на дасягненні, бо гэта тое, чаго бракуе, ну, увогуле, чамусьці беларусам хваліць адзін аднаго і звяртаць увагі менавіта на нейкія поспехі. Што я магу назваць за апошні год, ну, з такога выбітнага, бо там шмат было працы зроблена ў розных накірунках. Напрыклад, гэта тое, што пачалі вызваляць людзей. Я разумею, зараз крытыкі ўсе нападуць, што там тая Ціханаўская нівогуле нічога не зрабіла для вызвалення. Гэта ўсё наратывы ведаю, але без трымання тэмы беларускіх палітвязняў на павесцы, у амерыканскай павесцы, то нічога б гэтага не было. Людзей пачалі вызваляць, дзякуючы амерыканскай дыпламатыі, дзякуючы ціску еўразвязу, дзякуючы працы дэмакратычных сіл. Калі я кажу дэмакратычных сіл, гэта шырока, гэта не толькі офіс там ці кабінет, это ўвогуле праца ўсіх беларусаў. Па-другое, я б адзначыла тое, што пачалі крымінальную справу супраць Лукашэнкі у міжнародным крымінальным судзе. Вы ведаеце, хто сочыць, што мы вельмі доўга гэтага дабіваліся, мы амаль што згубілі надзею, але крок за крокам рабілі ўсё, каб гэта адбылося, і гэта адбылося. Хачу тут у эфіры падзякаваць яшчэ, канешне, нашым літоўскім партнёрам. І я думаю, што трэцяе, што б я адзначыла, гэта новая дынаміка у супрацы з украінскім бокам, мой візіт у Кіеў і працэсы, якія распачаліся пасля гэтага, больш на працоўным узроўні, але гэта ўжо сістэмная праца, гэта такая фармалізацыя адносін, і я думаю, прызначэнне, канешне, спецпрадстаўніка, і тое, што Украіна відавочна зрабіла свой выбар, і тут ужо за намі праца, там за Украінай, каб у канструктыўным русле з нейкімі вынікамі гэта праца адбылася. А паміж іншага, там можна шмат чаго назваць. Там шматлікія кейсы, калі дапамагалі беларусам з Беларусі з'ехаць і ў розных іншых краін атрымаць візы. Гэта і кейс Іспаніі, што пачалі прызнаваць пратэрмінаваныя пашпарты, і гэтак далей. То бок, за год шмат працы і рэзалюцыі, якія, можа, нікому не цікавыя ўвогуле там для звычайных беларусаў, але яны маюць вялікае значэнне для фармавання палітыкі, што тычыцца Беларусі. Калі глядзець там назад за 6 год, яшчэ раз хочу падкрэсліць тое, што мы змаглі выстаяць, змаглі пабудаваць структуры, змаглі адзінства захаваць, і тое, што все гэтыя 6 год наши партнёры паказваюць нам падтрымку, паказваюць салідарнасць. Я просто пра падтрымку нават хочу сказаць, што вы разумееце, што скарачаецца падтрымка ўвогуле розным краінам ад таго ж еўразвязу. Мы змаглі адстаяць падтрымку для беларускага грамадска-дэмакратычнага руху, беларускі медыа на тым жа ўзроўні. Гэта таксама шмат высілкаў было зроблена, але ж чамусьці мы пра гэта забываемся час ад часу. Тут асноўнае тады пытанне і прэтэнзія ўзнікае. Я думаю, вы добра пра гэта ведаеце, і вам гэта агучвалі, і самі вы чыталі, калі ўзнікаюць тэмы грошай,
то пачынаюцца размовы, а дзе тыя 400 мільёнаў, якія там былі выдаткаваныя на беларускую дэмакратычную супольнасць, хто іх там раскраў, куды яны пайшлі і гэтак далей, гэтак далей. Колькі разоў мы гэтую тэму абмяркоўвалі с абсалютна рознымі людзьмі, ад таго ж самага Андрэя Егорова, які добра ведае, як працуюць вот гэтыя усе схемы, ён просто тэхнічна тлумачыў, як это ўсё размеркаванне адбываецца, да палітычных тлумачэй. Недалеку учора с Марго Ворыхавай мы таксама гэтую тэму ўздымалі. Але калі вы чуеце такія прэтэнзіі, калі вам кажуць, Тихановская там украла столько-то грошай, вот такія у вас рэакцыі, што вы можете адказаць на это? Ну, я ўжо на гэта толькі усміхаюсь, бо я разумею, што гэтая грашовая тэма, яна самая трыгерная, яна вельмі моцна выкарыстоўваецца рэжымам, каб пасеяць нейкі недавер, каб раз'яднаць. Бо тыя людзі, якія не паглядзелі Егорова, якія не паслухалі Ворыхаву, якія не пабачылі вось вашых эфіраў, дзе ўсё гэта тлумачылася, і калі ім закідваеш эту прапагандысцкую інфу, там укралі, тут падзялілі, ну гэта ж заўжды было, наколькі я разумею, нават і да 2020 году, то ну адразу такая рэакцыя, ах, да, яны такія-сякія. І таму уся інфармацыя ёсць у доступе, да? Ужо сколькі раз тлумачылася, як размяркоўваюцца грошы і як людзі імі карыстаюцца, таму ведаючы, што ў мяне няма сотен мільёнаў, мільярдаў і гэтак далей, просто я ўжо ціха і стомлена усміхаюся. Можа быць, дададу амаль як памятаеце, Гарбачова ў свой час жартавалі, песня была даду, да. У Дымсілак мы уже сказали з вами, ўсё ж таки за гэтыя 6 гадоў былі досыць і таких непрыемных момантаў, таких паразаў, да якіх можна прылічыць і тое ж самае справа чорнай кнігі Беларусі, і Гаюна, і кейс Мельнікавай, і сітуацыя з Алінай Харысавай і гэтак далей. Якія асабіста вы для сябе зрабілі высновы з гэтых сітуацый? І вось пытанне, якое нам даслалі з гэтай нагоды, ці ёсць у вашым асяроддзі праблемы з даверам? Ну, перш за ўсё, мы павінны разумець, што вось кожны кейс, які вы пералічылі, гэта ўсё роўна асобныя кейсы, і там розныя падставы для болю. І у розных кейсах там і розная колькасць людзей терпіць. І для мяне, канешне, самы вялікі боль, калі вось за такіх кейсаў людзі апыноўваюцца ў турме ці павінны з'язджаць з краіны. Там у кейсе Мельнікавай, напрыклад, ну, гэта было нешта асабістае, як і у Харысаву пералічылі. То бок тут пацярпела адзін бок, і гэта пацярпелі, бо не дбалі пра нейкую асабістую бяспеку. Якія высновы? Тое, што ўсё роўна 6 год прайшло, людзей атакуюць, і людзей будуць атакаваць, бо дэмакратычны рух Беларусі, ён моцны, ён вельмі ўплывае на увогуле на сітуацыю, на меркаванне пра Беларусь, на адносіны да Беларусі, да рэжыму, і таму рэжыму хочацца нас знішчыць. І я, напрыклад, вось калі мне кажуць, вось там кейс Мельнікавай, вы там несеце за яго адказнасць. Я думаю, што яшчэ у кейсе з Анжэлікай я асабіста магла зрабіць. Ну нічога, мы як ёсць розныя ініцыятывы, якія прапаноўваюць нейкія практыкаванні, як забяспечыць сваю асабістую бяспеку, там, сваіх соцсетак і так далей, каб не камунікаваць з ДБшнікамі, як распазнаваць іх і т.д. і т.п. Але ж ну, гэта ўжо пэўная адказнасць кожнага чалавека, ці следаваць гэтым парадам ці не. То бок мы не можам к кожнаму чалавеку прадставіць такого тэхнічна падкованага супрацоўніка, які вось будзе дбаць. Ну гэта ўжо кожнага адказнасць. Вось. І я, напрыклад, у камандзе офісу у меня ёсць давер да кожнага чалавека. У нас ёсць шмат узроўневыя і праверкі, і ўсё-такі мы ўжо там шмат год разам. І, канешне, людзі ў кожнай арганізацыі павінны таксама ну, ставіцца не то, што з ну так, як дапамажыце мне са словам,
падазраваць з падазрэннем да да. кожнага, але ж ўсё роўна разумець, што КДБшнікі таксама не спяць, яны выконваюць сваю працу і могуць і наймаць людзей, і там праз страх, праз ціск там вымушаць іх нешта рабіць, але ж гэта не павінна падрываць давер да ўсяго. Вось гэты адзінкавыя кейсы не павінны падрываць давер да ўсяго руху і да ўсіх арганізацый. Я звярнуся яшчэ да тэмы, якая пачну, можа быць, таксама з прэтэнзій, якія выказваюцца і офісу, і вам асабіста, але тут больш праблема сапраўды не ў прэтэнзіях, а ў тым, што мы маем пэўныя такія праблемы, якія разрешыць, як іх можна абвінавацяць і офісы, кабінеты, каардынацыйную раду, усе дэмакратычныя структуры у тым, што яны нібыта жывуць ужо сваім жыццём, ездзяць на канферэнцыі, там у ПАСЕ, там па міжнародных нейкіх такіх сімпозіумах і адарваліся ад жыцця, не ведаюць праблемаў простых беларусаў, не вырашаюць гэтыя праблемы, а гэтыя праблемы таксама вось пытанне, якое нам даслалі да эфира на мове оригинала. Светлана, огромное количество белорусов сидит вообще без документов. Паспорта просрочены, дела на международную защиту или ВНЖ рассматриваются годами, люди получают отказы, без документов нет ни банковских карт, ни легальной работы. Что конкретно делает кабинет, чтобы принимающие страны ускорили эти процессы и дали людям хотя бы временное право на жизнь и работу в период ожидания? Почему от некоторых представителей Демсил до сих пор можно услышать, что проблемы с легализацией преувеличены и нема кейсов, когда тысячи людей находятся в отчаянном положении и не могут даже забрать одобренные документы? Собирается ли кабинет признать масштабы этой катастрофы? Перш за ўсё хочу сказаць, што мы як палітычныя структуры мы заўжды падымаем гэтыя пытанні. Я думаю, што 2 тыдні таму Пал Павлович ён быў у Міністэрстве ўнутраных спраў менавіта па гэтых пытаннях, і мы заўжды падкрэсліваем, што беларусы гэта незвычайныя мігранты, якія прыехалі жыць прыехалі ў Польшу за лепшай долей. Мы мігранты вымушаныя, і канешне ставіцца трэба да беларусаў асобна, але ж мы павінны разумець унутрапалітычны кантэкст і такія ўвогуле у Еўропе антыміграцыйныя настроі, і ніхто не хоча не працуе супраць беларусаў. Беларусам хочуць дапамагчы, але ёсць законы, ёсць Беларусь краіна-суагрэсар, і увогуле гэта добрая воля Польшы, што яны так шмат робяць, каб беларусам тут было больш-менш комфортна. Яны не павінны гэта рабіць, і мы удзячныя, канешне, вельмі за гэта, але мы і перыядычна мы падкрэсліваем праблемы. Гэта і пенсіі, гэта і дакументы, доўгае чаканне, і ўрад ведае пра гэта. Але я думаю, што нам не хапае, гэта больш грамадскай актыўнасці тут. Ціханаўская па кабінетам не павырашае ўсе пытанні. Бо час ад часу я чую, беларусаў не бачна, а беларусы там не ўдзельнічаюць. Мы іх не чуем. Вось кожны там ціха-ціха там спрабуе гэтыя праблемкі вырашыць, а нас увогуле, дзе тыя паўмільёны беларусаў, якія зараз у Польшы, там 300 000, не ведаю. То бок, калі завеш на акцыі, каб людзі прыйшлі і пабачылі колькасць беларусаў, людзі не хочуць хадзіць, ці лянота, ці баяцца, ці яшчэ што. А як пабачыць маштаб праблемы, калі нас не бачна. І таму праблемы гэтыя заўжды абмяркоўваюцца. Я думаю, што тое, што сітуацыя хоць не пагоршылася, гэта ўжо добра, бо я яшчэ раз хочу падкрэсліць, што ёсць такі антыміграцыйныя настроі ў Польшы у тым ліку. Таму я ведаю пра праблемы з тэрмінамі выдачы дакументаў. Я сама сутыкнулася з тым, што мне там не адкрылі банкаўскі рахунак тут у Польшы пасля пераезду. Я ж такой же чалавек, які вы ўсе. Але ж нельга сказаць, што адмаўляюцца вырашаць гэта праблему. Просто гэта павольна, гэта не прыярытэт, там не на першых, не першы прыярытэт, скажем так. Ёсць шмат унутраных праблем у Польшы, і украінцы тут, і беларусы. То бок, у мяне няма такого адназначнага адказу, калі
адбудзецца і будзе тут суперкамфортна беларусам жыць, але тое, што над гэтым пытаннем працуем і мы пра іх не забываемся. Я яшчэ раз хочу сказаць, што Пал Палыч вельмі моцна дбае пра гэтыя праблемы тут на тэрыторыі Польшы. Гэта я могу сказаць усёй адказнасцю. Дарэчы, здзівілі, што і у вас, оказывается, узніклі праблемы з адкрыццём банкаўскага рахунка з-за беларускага пашпарта? Ну, у меня протэрмінаваны пашпарт беларускі, у меня былі літоўскія дакументы і пайшла, адмовілі. Цяпер вось буду спрабаваць яшчэ ў якім. Таксама консультуюся. А то бок да гэтага часу яшчэ не вырашана пытанне? Не вырашана. Я думаў, што там Ціхановская пайшла, сустрэлася, ну я не ведаю, там з Навроцкім, той даў загад, ну як у нас... Не, ну гэта так не робіцца. Так гэта не робіцца, я не буду там сваім палажэннем, як это па-беларуску... Становішчам, да, выкарыстоўваць яго. Службовае становішча не выкарыстоўваць. Не вот как-то неправильный подыход, надо карыстацца магчымасцямі. Ладно, жарт это все-таки. Дарэчы, было пытанне з гэтай нагоды с вашай магчымасць сустрэчы з Навроцкім і узгаданая ваша тэма, што ёсць пэўныя праблемы ўзнікаюць у беларусаў, таму што польская частка невялікая, але польскае грамадства часам не вельмі добра рэагуе на украінцаў і на беларусаў часам такое сустракаецца. Ці пыталіся у нас, зараз вось пытанне акурат такі шукаў, ці не плануе падчас сустрэчы з Навроцкім уздымаць вось гэтае пытанне з вот такіх праблемаў, якія ўзнікаюць з-за паходжання у беларусаў у Польшчы? Я думаю, што спадар прэзідэнт, які прэм'ер-міністр, яны ведаюць пра гэтыя выпадкі, і я думаю, што гэта, канешне, як для краіны гэта непрыемная сітуацыя, але ж мы павінны разумець, што ў кожнай нацыі ёсць людзі добрыя і дрэнныя, ці не вельмі добрыя, і добрых нашмат больш. Мы ж не пішам у пабліку кожны раз, калі да нас прыязна паставіліся, калі падзякавалі там за нашу барацьбу, калі пажадалі нам поспехаў у нашым супрацьстаянні дыктатуры. Але ж вось гэтыя моманты, калі неадэкватна людзі сябе ведуць і нападаюць на украінцаў, на беларусаў, яны, канешне, пабліку аказваюцца і выклікаюць вялікі рэзананс. І я думаю, тут і польскае грамадства разумее, што гэта не ёсць норма, і я не бачу, каб гэта стала нейкім мейнстрымам, і грамадзяне Польшы вельмі адэкватна рэагуюць на беларусаў і на украінцаў, але ж мы павінны разумець, што любы такі выпадак, ён будзе размывацца як і расійскай, так і беларускай прапагандай, ну і, можа, і іншымі сіламі, каб выглядала, што ў Польшы не любяць ні украінцаў, ні беларусаў, што нас век дадому і гэтак далей, але гэта ж не, ну, гэта не так. І з такімі кейсамі будуць працаваць інстытуцыі, якія павінны з імі працаваць, а мы просто для сябе павінны усведамляць, што ёсць розныя людзі, дбаць там пра бяспеку, канешне, не замоўчваць такія выпадкі, але разумець, што нармальных, добрых, прыязных людзей нашмат больш. Дарэчы, я вось у Фейсбуку днямі акурат такі на такую таксама сітуацыю натыкнуўся, калі адзін чалавек, не будзем называць імя, напісаў, што вот мы тут ладзім акцыю пра тое, скіраваную на тое, каб было паразуменне у польскім грамадстве паміж і палякамі, і украінцамі, і беларусамі. Беларусы, вот якія у вас былі выпадкі, падзяліцеся, калі там да вас дрэнна ставіліся, там абражалі з-за мовы, там за паходжанне і гэтак далей. Раскажыце, здаецца, адзін чалавек толькі што-то сказаў, што ў яго было, і вельмі шмат каментароў, дзе людзі казалі, што альбо ніколі з гэтым не сутыкаліся, альбо наадварот сутыкаліся з вельмі прыязным адстаўленнем, падтрымкай і гэтак далей. Таму, безумоўна, здараюцца розныя сітуацыі, будзем спадзявацца, што іх будзе менш, але тое, што іх не так ужо і шмат, гэта сапраўды так ёсць, і спадзяюся, так яно і будзе надалей. Я вярнуся да тэмы канферэнцыі Новай Беларусі, але вось з такой нагоды сёння прыйшла інфармацыя пра тое, што лукашэнкаўскія спецслужбы уважліва таксама сочаць за тым, як ідзе падрыхтоўка, спрабуюць высветліць, хто
плануе туды ісці на гэтую канферэнцыю. Ну зразумела, спікеры, удзельнікі, яны і так вядомыя, хто там будзе, але нават вывучаюць, спрабуюць знайсці людзей, якія хочуць пайсці просто як слухачы, як паслухаць, паўдзельнічаць у якасці наведвальнікаў. То бок гэта працяг рэпрэсіўнай такой машыны, якая дзейнічае, не спыняецца. Ну так і ёсць, слухайце, у рэжыма ёсць толькі адна зброя, адзін інструмент, гэта страх. Ім няма чаго прапанаваць беларусам, у іх ёсць магчымасць толькі запужаць, яны гэтым карыстаюцца. Яны хочуць, каб людзі перасталі неяк уцягвацца ў беларускую павестку, каб рассяродзіліся там у сваіх Польшах, Літвах і гэтак далей і сидзелі ціха як мышы. Гэта іх тактыка, гэта іх разуменне, як спыніць вось гэтую моцны беларускі грамадскі рух, і яны гэтым карыстаюцца. Гэта ж тое, што людзі пачалі менш прыходзіць, напрыклад, на нейкія акцыі ці падтрымку палітвязняў, ці вось будзе акцыя з нагоды 9 жніўня, удзельнічаць у нейкіх публічных івентах, бо запужваюць праз родных, запужваюць там праз месенджеры і гэтак далей. Ну і наша справа рабіць так, каб гэта не было эфектыўным інструментам. Тут, конечно, кожны для сябе павінен вырашаць, ці тыя рызыкі, якія нам не абяцаюць, там перабольшваюць маю адказнасць, маю палітычную пазіцыю, маю магчымасць выказаць там сваё меркаванне, ну ці не, гэта ўжо кожны чалавек вырашае. І таму я не ведаю, што параіць людзям. Я не магу, на мяне ж таксама і ціснуць, і праз дзяцей ціснуць. Дарэчы, я хацеў узгадаць тую сітуацыю. Вы сказалі, што пагрозы прыходзяць, вам заўсёды прыходзілі, а зараз пачалі прыходзіць і дзецям пагрозы. Ну, да, я думаю, што вы маеце на ўвазе апошні кейс, ён быў такі адзінкавы на дадзены момант, і я разумею, што ёсць людзі спецыяльныя, якія займаюцца гэтым кейсам, але я просто хочу сказаць, што кожны, хто удзельнічае ў грамадскім руху супраць рэжыму, мы все пад рызыкамі. І толькі мы самі павінны для сябе вырашыць, ці мы ходзім у старонку і жывем сваімі жыццямі, ці мы разумеем, якую мэту мы перад сабой паставілі, ці мы гатовы і рызыкаваць час ад часу, і ахвяраваць і часам, каб да гэтай мэты прыйсці. Таму я ўсіх запрашаю на канферэнцыю. Гэта добрае месца, дзе людзі могуць пазадаваць тыя пытанні, якія можна пачуць і ў Каранцыйнай радзе, і тут у гаспадара Зміцера. І гэта вельмі, ведаеце, гэта вельмі натхняльна, калі ты бачыш шмат людзей, з якімі можна асабіста пакамунікаваць, пажартаваць, пагаварыць. І я лічу, што гэта вельмі важна наведваць такія глобальныя мерапрыемствы, я б сказала, вось, і мець магчымасць паразмаўляць. Дарэчы, пра арганізацыю, такое пытанне, с аднаго боку з таких жартаўлівае, але і не вельмі. Хеджигер піша: чаму на канферэнцыю не пускаюць асноўных крытыкаў апазіцыі? Пятрухіна, Спарыша, Віруса. Можа была б размова весялейшая, паслухалі пра грантасмокаў і пра прадажнасць офіса. Весялейшая, можа быць, яна і была, каб нам было весела, трэба ісці ў цырк. А ўсё-такі на такіх канферэнцыях людзі падымаюць насамрэч сур'ёзныя пытанні і спрабуюць знайсці ці абмеркаваць рашэнне. І калі я не ўпэўненая, ці гэтыя людзі рэгістраваліся, ці яны запрошаны, не запрошаны, бо там таксама ёсць некалькі ўзроўняў праверкі людзей, і таксама з пункту гледжання бяспекі, калі ёсць, напрыклад, верагоднасць, што будуць нейкія правакацыі, то там службы, якія несуць за гэта адказнасць, могуць і не прапусціць. Гэта не заўжды палітычнае рашэнне, каб вы ведалі. Вось, таму запрашаюцца канструктыўныя людзі. Я хочу сказаць, што, напрыклад, мы запрашалі шмат людзей, якія маюць вось гэты падыход з беларускага руху дэмакратычнага, якія маюць падыход там дыялогу з Лукашенко
мінуе беларусаў, так, і чамусьці людзі паадмаўляліся. Ну, здаецца, мы ж не супраць людзей ваюем, да? Мы у нас ёсць розныя меркаванні, розныя ідэі, чаму там не абмеркаваць, а чамусьці адмовіліся. Для мяне таксама пытанне. Ёсць платформа, добрая пляцоўка, будзе ісці стрым, будуць замежныя партнёры, каб будуць беларусы, ну, і чамусьці вось вырашылі так. А вы, дарэчы, як ставіцеся да верагоднасці, магчымасці вось гэтага дыялогу, ці, як это сказала координацыйная рада, круглага стола з прадстаўнікамі рэжыму? Ну, слухайте, мы гэтую ідэю круглага стола ці перамоў, мы же яе даўно прапановваем. Вы памятаеце, як яшчэ ў 21 годзе нават людзі галасавалі за перамовы з рэжымам. Але ж, па-першае, мы павінны сабе ўсвядоміць, што такое перамовы з рэжымам. Гэта не Еўропа перамаўляецца з рэжымам, мінуе беларусаў, гэта павінен быць дыялог паміж грамадзянствам і рэжымам, каб вырашыць хвалюючыя нас пытанні. Гэта рэпрэсіі, гэта незалежнасць Беларусі, гэта палізняволеная, гэта будучыня Беларусі, там без расійскага ўплыву, гэта выцягванне Беларусі з вайны супраць Украіны. То бок там шмат пытанняў. А для рэжыма гэта дыялог напраўсткі. Там з Амерыкай, з Еўропай, яны не дбаюць увогуле там пра беларусаў, што мы там падумаем, вы там заставаецесь у сваіх Еўропах, а нам і тут і без вас добра. Так не павінна быць. Вось, і таму мы за перамовы, але ж вось у такім выглядзе. Але да усялякіх перамоў павінны быць выкананыя патрабаванні. Гэта спыненне рэпрэсій, гэта вызваленне ўсіх палітвязняў. Але пакуль гэтага не адбываецца, мы нашыя партнёры захоўваць прынцыпіяльную пазіцыю, гэта ціск, гэта санкцыі, бо гэта палітычнае непрызнанне, бо гэта такія спосабы ціску на рэжым, пад якімі яны могуць сваё меркаванне мяняць. Я хочу адзначыць, што такія дыялогі паміж Еўропай і рэжымам яны ідуць і ішлі ўсе гэтыя гады. Праз спецслужбы, ёсць дэлегацыі еўрапейскія ці нацыянальныя, якія ездзяць у Беларусь для нейкіх перамоў. І мы гэтаму мы ніколі не супрацьстаялі. Але ж у кожнай дэлегацыі ёсць прынцыповыя пазіцыі. Спыніце рэпрэсіі, вызваліце людзей, і тады можна будзе размаўляць. Рэжыму гэта не цікава. Рэжыму цікавы ўгнаенні, бізнесы, там палітычнае прызнанне, людзі не цікавыя. І вось тут пазіцыі разыходзяцца. Вось, але ж у нас ёсць гэтае патрабаванне, і што мы можам ад іх адмовіцца? Канешне, не. Людзей трэба вызваляць і перастаць людзей запужваць. І таму мы за круглы стол, і калі нам кажуць, што вось ёсць такое меркаванне, я думаю, што мы ўвогуле гаворым пра адно і тое ж, але ж чамусьці рознымі словамі. Але ў гэтым ёсць прынцыпы дэмакраты, што можна абмяркоўваць розныя падыходы. Ну так, і ў прынцыпе мы там можам казаць, што мы хочам аднаго, але вось гэтая дыскусія, не ведаю, чыталі вы, не чыталі, бачылі яе, такая, скажем так, дыскусія не наўпроставая, але паміж Марыяй Калеснікавай і Натальяй Дулінай. Калі Наталья написала, что я супраць таго, каб с рэжымам дамаўляцца, что на яго трэба ціснуць, а Калеснікава, як вы ведаеце, выступае трошку за іншы падыход. Да, мы хочам аднаго выніка, а вот шляхі розныя, і гэта у прынцыпе падзяляе наша супольнасць. Не? Ну так, можа ёсць людзі, якія вераць, што калі пайсці на ўступкі рэжыму Лукашэнку, то ён вось так ад радасці і людзей павыпускае і спыніць рэпрэсіі. Але ж мы разумеем, што гэта не так. Калі пачнецца нейкі дыялог па-за грамадствам, мы ніколі не вернемся дадому. Людзей, якіх можа і вызваляць, іх не дадуць там жыць гэтым людзям, як і зараз тым, хто змог застацца ў краіне, ні працы не могуць знайсці, ні банкаўскія рахункі адчыніць, гэтак далей. То бок ўсё роўна вось гэтай свабоды, пра якую мы марым, яе ўсё роўна не будзе. Да? І таму я
рэжым разумее толькі мову сілы. Мы гэта павінны разумець. Пакуль мы паказваем грамадства сваю моц, мы паказваем, што мы гатовы бараніць сваё, што мы гатовы ўзмацняць нашу нацыянальную ідэнтычнасць, што мы гатовы захоўваць нашы інстытуцыі, працаваць разам, рэжыму будзе гэта вельмі перашкаджаць, яны з намі лічацца. І вы ведаеце, што вельмі часта на нашу павестку дэмакратычных сіл рэжым рэагуе нашмат больш, чым рэагуюць беларусы, якія як быццам таксама ў дэмакратычным руху ў нашай павестцы. Таму яны разумеюць, што мы як людзі, як народ, як нацыя, мы сталі суб'ектам, які супрацьстаіць рэжыму. І як успрымаюць нас нашы замежныя партнёры, мы сталі суб'ектам, мы пачалі ўваходзіць у розныя міжнародныя структуры, сістэмы, фармалізавалі адносіны, і гэта ўжо не зменіш. І таму за дыялог, але праз патрабаванні, якія выдвигаюць беларусы. Але ўсё ж такі мы, беларусы, дэмакратычная супольнасць, не можам там не ціснуць, ні нейкія умовы выстаўляць наўпрост рэжыму. Гэта можа рабіць захад, заходнія партнёры, заходнія краіны. Але не выключана сітуацыя, шмат размоваў пра тое, што зараз альбо з меркаванняў нацыянальнай пытанняў рэгіянальнай бяспекі, альбо жаданне там можа быць пайсці тым жа рэчышчам, які пайшоў Трамп у дачыненні да рэжыму, такім перамоўным. Але Еўропа зменіць сваю прынцыповую на сёння пазіцыю на троху іншую. І як будете рэагаваць вы на гэтую змену? Як гэта кажуць, як хутка офіс пераабуецца? Слухайце, ўсё можа змяніцца як у Беларусі, як у Еўропы, як у Амерыцы. Увогуле ўсё можна памяняцца. Наша праца зараз, каб у дачыненні да беларускага рэжыму гэтая прынцыповая пазіцыя засталася. Вы, можа, ведаеце, як вельмі актыўна працуюць лабісты ў той жа самай Літве, якая вельмі важная для рэжыму, праз транзіт угнаенняў і так далей. Адстойваем, пакуль мы не бачым нейкія змены ў рыторыцы ні прэзідэнта, ні міністра, ні прэм'ер-міністра. Але ж гэта не адбываецца само па сабе. Вы ж думаеце, бізнесы, канешне, там ціснуць на ўрад. Я думаю, што і тут шмат лабістаў прарэжымных працуюць, што вось бізнес, давайте к бізнес as usual вернемся. І яшчэ раз хочу падкрэсліць, што мы шмат працуем на палітычным полі, каб гэтая пазіцыя засталася такая ж, як і была. Ніякага прызнання, ніякіх ось такіх адкрытых палітычных перамоў, пакуль людзі не будуць вызвалены. Я не думаю, што Еўропа вось так возьме, пераабуецца, давайте размаўляць з Лукашэнкам, пакуль людзі будуць там у турмах, пакуль рэжым будзе зарабляць на крыві украінцаў і так далей. Шмат фактараў ўплывае на меркаванне Еўропы. І тут я хочу, канешне, сказаць, што Украіна, якая становіцца рэгіянальным лідарам ввогуле, таксама будзе, можа, нейкай супрацьвагай вось там нейкім змяняючымся настроем у асобных краінах Еўропы. Вожык патрыёт в адным пытанні накідаў шмат тэмаў, але яны ўсе сапраўды важныя. Апошнім часам мы шмат чуем пра прыезд, непрыезд Коўла. А што цяпер адбываецца са стратэгічным дыялогам? Ці бачаць там праблемы беларусаў, якія трапляюць у Дэтэшн, альбо іх адпраўляюць у Беліз? Шмат чаго, то бок аб нашай супрацы з Коул, прыезд, непрыезд, што чуваць, можа падзеліціся інсайдамі, што там са стратэгічным дыялогам і з праблемамі беларусаў у ЗША? Інсайдамі не падзялюсь, бо некаторыя працэсы павінны ісці ціха. Хочу просто азначыць, што працэс не спыняецца, не спыніўся, і перамовы наконт вызвалення палітвязняў ён працягваецца. Вось, і, канешне, мы на пастаяннай камунікацыі з нашымі амерыканскімі партнёрамі, і, канешне, ставяцца пытанні і пра лёс беларусаў у Амерыцы, і хочу азначыць, што шмат прыходзіць запытаў у нашу юрыдычную службу, і многімі кейсамі займаецца мой саветнік па юрыдычным пытанням Левон Марозаў, на сувязі не толькі з
беларусамі ў Амерыкі, але таксама і ў Грузіі, у Арменіі, у іншых краінах, і калі ёсць магчымасць дапамагчы там лістамі, парадамі, то мы гэта робім. Але мы павінны зноў жа разумець, што праблема дэтэншнаў гэта не толькі беларуская праблема, і мы адзначаем і у БАУ, які знаходзіцца ў Літве, што гэта адно з прыярытэтных пытанняў, якое мы просім вырашыць у Амерыцы. Вось, але ж тут гэта можа быць шматгадовая барацьба, і мы не можам там ведаць уплываць на нейкія ўнутраныя рашэнні ЗША. Вось, але ж адзначаць праблему, што яна існуе, што беларусы невольна, не по сваёй, скажем так, не по сваёй ініцыятыве там аказаліся ў ЗША, яны былі выгнаны і так далей, праблему трэба вырашаць. Вось, але ж нават калі людзей будуць дэпартаваць з Амерыкі, то я сумнюся, што іх будуць дэпартаваць у Беларусь, дзе ім будзе пагражаць. Тады будзем шукаць іншыя магчымасці, каб людзі змаглі легалізавацца ў той жа Польшы, там Літве і так далей. Я разумею, што гэта цяжкасці, што у нас вельмі цярністы шлях, вось, але ж мы што можам, то робім. Нельга, маючы так і мала і чалавечых рэсурсаў, і магчымасцяў, і мы рух без краіны, так, але ж все роўна мы шмат чаго дасягнулі. Дарэчы, ўсё ж таки, я разумею, вы не можете дзеліцца інсайдамі, але якія чаканні у вас? Таму што мяне вельмі, такі быў негатыўны сцэнар пісаны учора ў нас размове з Аркадзем Мошасам. Ён лічыць, што гэты перамоўны працэс паміж ЗША і Лукашэнкам, ён уже фактычна ўсё скончыўся, і можа быць кол, кажа ён, яшчэ і даедзе адзін раз, але ўжо перспектывы ён будучага ніякіх не бачыць у гэтага перамоўнага працэса, што страціў цікавасць Трамп, не да таго яму. І Роза Турарбекова казала сёння, што зараз уся яго увага на выбары, якія будуць адбывацца ў ЗША. Ваше бачанне? Слухайте, я сумнюся, што увага прэзідэнта Трампа ўвогуле калі-небудзь была вось сканцэнтравана на Беларусі. Мы павінны гэта разумець. Але там сістэма працуе трохі па-іншаму. Была пастаўлена задача, просьба, не ведаю, спадару Коулу вызвалі людзей. У Амерыкі ёсць досыць моцы, каб і людзей вызваліць, і спыніць рэпрэсію ў Беларусі. Вось, таму я б не казала пра канец перамоўнага працэса, ён працягваецца не тымі тэмпамі, якім нам хацелася б. Мы павінны разумець, што гэтыя тэмпы залежаць не толькі ад, напрыклад, меркавання ЗША, але ж і іншых фактараў, і вайны ва ўкраіне, і наколькі там Пуцін моцны, не моцны, наколькі Лукашенко аслаблены. Вось якія аргументы можна там прыводзіць для вызвалення. Зараз ЗША карыстаюцца так званымі пернікамі, каб вызваляць людзей, гэта і зняццё санкцый і так далей, але ёсць яшчэ і кнуты, як? Бізуны. Бізуны, так. І таму, але ж задача зноў жа і дэмакратычных сіл, і грамадскай супольнасці, і беларусаў у Амерыцы, каб вось гэтую падыход адстаяць, каб не вярнулася там Амерыка да бізнес as usual з Лукашенко, каб яны таксама робячы гэтыя тактычныя крокі у гэтым гуманітарным кейсе па вызваленню людзей, яны не нармалізавалі сітуацыю ў Беларусі. І наша задача працаваць над гэтым не толькі ў дзяржструктурах, але і ў розных think-тэнках, быць у павестцы і размаўляць з уплывовымі людзьмі Амерыкі, бо там шмат хто можа паўплываць на рашэнні, якія прымаюць на самым версе. Але таксама было такое пытанне, не ведаў, задаваць, не задаваць, але сапраўды цікава, ці ёсць спробы арганізаваць, зладзіць сустрэчу там з Трампам? Мы
заўжды працуем над тым, каб сустракацца з лідарамі розных краін. З некаторымі у нас больш-менш лепшыя стасункі, з некаторымі трэба працаваць, каб зладзіць высокаўзроўневую сустрэчу. І, канешне, мы працуем над тым, каб змагла сустрэча з прэзідэнтам Трампам адбыцца. Мы разумеем кантэкст, у якім мы гэта спрабуем рабіць, але ж, паверце, магчыма ўсё. Ну і на завяршэнне пытанне датычнае Украіны. Ўсё ж таки выдатна, што адбыўся гэты візіт. Як бы яго не называлі, што можа быць там это такая сітуатыўная, што вот трэба было Кіеву для нейкіх сваіх мэтаў зладзіць гэтую сустрэчу і зладзілі. Неважна, затое яна адбылася, затое былі агучаныя пэўныя там пытанні, праблемы, размова адбылася. Але сёння я чытаю паведамленні беларусаў з Украіны, і праблемы застаюцца. Праблемы з легалізацыяй, праблемы з там пенсіяй, шмат праблемаў. Я думаю, для вас гэта таксама не сакрэт, хоць, наколькі я разумею, Зеленскі абяцаў, што гэтыя праблемы, ну, скажем, будуць вырашацца нейкім чынам. То бок, што, не дайшлі рукі, ці вот як вы ацэньваеце гэтую сітуацыю, што можна зрабіць? Перш за ўсё, я хацела падзякаваць усім ініцыятывам і людзям, якія на працягу апошні год шмат працавалі нават вось без гэтай палітычнай камунікацыі з прэзідэнтурай, шмат рабілі дзеля вырашэння праблемаў беларусаў у Украіне, бо гэтая праца, яна пачалася ўжо даўно, і я думаю, што ўзмацненне зверху, скажем так, дырэктыва, каб больш пільна сачылі за сітуацыяй па беларусам у Украіне, яна таксама можа паспрыяць вырашэнню. Я хочу адзначыць, што гэта не была сітуацыйная сустрэча, як, можа, некаторыя думаюць, усё роўна пачаліся перамовы, пачалася праца на працоўным узроўні, у нас ёсць працоўныя групы, якія абмяркоўваюць розныя пытанні. Вось недавно у парламенце выступалі нашыя беларусачкі цудоўныя, якія агучвалі праблемы беларусаў. І мы павінны разумець, што вось так вось гэта ўсё не зробіцца, так? Бо гэта ўсё на ўзроўні заканадаўстваў, і, напрыклад, для добраахвотнікаў ужо ёсць нейкія палёгкі, якія яны самі дасягнулі, дзякуй ім вялікі. Вось, але для усіх беларусаў я таксама думаю, што гэта немагчыма зрабіць, бо там ідзе вайна, і да беларусаў асобнае стаўленне, скажем так, можа, мы прапаноўваем дадатковую верыфікацыю людзей. Мы там рознага кшталту дапамогу прапаноўваем украінскаму боку, каб ім было лягчэй справіцца вось з гэтай праблемай. І я думаю, што будуць пэўныя падвижкі у гэтым накірунку, так, не адразу, але ж тое, што беларусы ўжо прысутнічаюць у парламенце, ёсць у нас там місія, якая працуе, ёсць спецпрадстаўнік, які будзе таксама на канферэнцыі Новай Беларусі, і мы можам задаць яму гэтыя пытанні. Я думаю, што чым больш мы ўзмацняем сваю прысутнасць ва ўкраіне, маю на ўвазе і ў грамадскім сектары, і ў палітычным, тым больш магчымасцей, каб пытанне было вырашана. Мы павінны разумець, што у Украіне зараз вельмі цяжкія часы, і, канешне, там беларускае пытанне не будзе менавіта легалізацыйнае, там з банкаўскімі рахункамі не будзе для них прыярытэтам, але наша задача, каб ось крок за крокам мы іх падвялі к таму, што вырашэнне гэтых праблем можа паспрыяць большаму наплыву, напрыклад, беларусаў ва ўкраіну, магчымасці адукацыі, таксама станавіцца добраахвотнікамі, гэтак далей. Таму галоўнае не складаць рук, ёсць камунікацыя, добрая камунікацыя з дзяржаўнымі структурамі, і нам вельмі важна, каб мы самі, як беларусы, супрацоўнічалі з палітычны сектар і грамадскі, бо толькі так могуць быць змены. Дзякуй вялікі. На жаль, трэба завяршаць нашу размову. Я хацеў бы і далей працягваць задаваць пытанні, тым больш, што шмат пытанняў было і ў стрымені, усе магу задаць. Ну, але
ёсць магчымасць прыйсці на канферэнцыю новай Беларусі і там альбо пачуць адказы, альбо задаць іх і штосьці ўжо прагаварыць там, ну альбо Святлана праводзіць такія размовы з беларусамі праз телефон, праз Zoom, таксама можна записывацца на такія сустрэчы. Наш глядач под нікам Белагентура праз донат написал: «Жыве Беларусь, Святлане, дзякуй за працу». Белагентура, дзякуй за донат, дзякуй за падтрымку. Ну і дзякуй спадарня Святлана за тое, што знайшлі час. Лаўлю на слове, вы сказали, што не супраць раз на месяц прыходзіце в студыю Еўрарадыё. Так што сустракаемся праз месяц. Дзякуй вялікі, да сустрэчы. Дзякуй, Сміцер. Жыве Беларусь. Жыве вечна.